Нехто ўжо прыйшоў. Прывітанне. Вельмі рады, што зарыентаваліся і прыйшлі. Спадзяюся, што прыйшлі па лінку. Калі што, можаце пісаць у каменты, там, не ведаю, плюсик поставіць, што там робіцца, што типа так, мы тут, ура, мы прыйшлі. Вось. Ну, это все. Я прошу прабачэння за все эти тэхнічныя накладкі. Яны будуць, былі forever, так сказаць. Так, сябры, у нас сёння субота. Я не ведаю, чаму я менавіта сёння вырашыў. Ну, зрэшты, я ведаю, потому что суботу у нас часам у Сангзе Plum Village адбываецца так званы Day of Mindfulness. Вось. Неперакладальнае у меня слово. Я не ведаю. Дзень засяроджанасці, удумлівасці, як так это можна перакласці і абунтаваць. Вось, таму я вырашыў, што можа быць. Ну і склаліся так абставіны, што пастанавіў, што лепш сёння это самае. Так, калі вам добра чуваць, напішыце што-небудзь у чат, я вам тут спытаюся, ці ёсць, так сказать, нейкія. Пакуль то я включу тут эту самую іншую ще такую штуку, типа бекап. Магчыма, это атрымаецца, магчыма. Так, шкода, што я, конечно, не бачу нікога, не могу ні з кім паразмаўляць. Я уже привык, так сказаць. Вось, ну, як ёсць. Значит, сябры, чарговая авантура, в прынцыпе, як вы бачыце, пачатак яе абсалютна такі адэкватны. Вось, задумана як новая серія гутарак з назвай «Спрачні ў шуняту». Вось, гучыць это абсалютна амаль нецэнзурна, але азначае гэта з мудрасці ў пустоту. Але насамрэч это абсалютна не важна, што яна азначае, таму што назва абіралася якраз паводле гучання. Вось, і мелася яна быць шуняты ў пражню. То бок мне здалося, што это нагадвае выраз вот, пераліваць з пустога ў парожняе. Пражня, шунята. Шунята это ёсць пустота, так? Пражня это, хаця яна як бы мудрасць, но все одно она так гучыць неяк так вот падазрона. І я подумал, ну вот пераліваць з пустога ў парожняе, это ж просто вот цудоўны, як бы, можна сказаць, буддысцкі занятак. Вось, і толькі вот каб лепш гучала, я пераставіў так гучыць сёння. Часто на тэлефоне адбываюцца нейкія дзікія рэчы, таму тут выбачайце за. Вот, такім чынам пераліваць пустого парожняе. Гэтым мы будзем займацца, яшчэ мы будзем займацца чым, калі верыць беларускім эквівалентам. Значыць, зялёны мак калачыць. Цудоўна. Бобу ў харосе шукаць. Ну, чаму не? Это абсолютно легітымна. З вадою біцца. Это, по-моему, просто вось цуд. І адным словам, гэтым усім, я спадзяюся, што мы будзем займацца, вось, а не нейкімі там тэхнічнымі премудрасцямі, што піша «Тиховато без микрофона». The fuck. Ну, бывает такое, знаете. Тиховато без микрофона. Але па шчырасці, давайте это самое, давайте не будем вырашаць. У меня микрофона нема, то бок, як бы, ну, в сэнсе, ёсць нейкі там, я могу кудысьці всунуць, але ён не пратэставаны, таму, як бы, ну, які микрофон, як бы, сорі, ребята, вы что, вы где просто? У телевизии, ці там, ці у этого, у Мелказёрова, ці там, хто там у нас теперь самый головный блогер. Здоровья. О, таким чынам, что хотел сказать? Не перебивайте наогул, херню чуваць дрэнна, там просто трэба вушы помыть наогул, блин. Сябры, блин, что за ерунда? Вы пришли тут наслухаться мудрости буддизма, а у вас не працуюць эти самые наушники, там, еще что-то. Это был жарт. Ніякай мудрости. Так, значит, сябры, дык вось, у меня такое адчуванне, что вот у пэўным веку у людзей прыходзіць такая просто чисто інстынктыўная патрэба з кімсьці чымсьці дзяліцца.
у прыватнасці там нейкімі там сваімі ведамі, там досведам, усім вось такім вот пафасным, што людзі як бы назбіралі там за сваё агароднае жыццё. І як бы я лічу, што в прынцыпе, ну, я таксама маю права, тым больш што я в дзяцінстве, так сказаць, быў як бы меў досвед як бы такіх вось гутарак са сваім бацькам, які чытаў такія лекцыі про все, што ведаў. Я падумаў, ну гэта як бы цікавы такі, цікавая здольнасць, як бы умець апавядаць. То бок як бы у мяне няма ніякай як бы абсалютна кваліфікацыі для гэтага, але ёсць вось такое палкае жаданне. Вось, і я, так сказаць, вот, вырашыў яго якраз скарыстаць. Дагэтуль я запрашаў цікавых і разумных людзей, вось, але яны так пакуль што скончыліся, цалкам 4 іх было, я спадзяюся, будуць яшчэ. Вось, так што пакуль што я буду за іх. Вось, такім, прашу прабачэння зараз. Значыць, гэта ўсё як бы прачалось гэта такой інстынктыўнай патрэбы, так, дзяліцца з наступным пакаленнем нейкімі там сваімі спраўджаннямі. Гэта ўсё яшчэ як бы, ну, павінна як бы, ну, прыносіць асалоду людзям, так, вось таму это ўсё так задумана. Я фактычна як бы, ну, не шмат, напэўна, ведаў і як бы всякіх зацікаўленых, як бы, якімі я магу з вами падзяліцца, нейкіх такіх эксклюзіўных, чаго не мог бы зрабіць ніхто яшчэ. Але прызнаюся шчыра, што ў апошні час, як вы добра ведаеце, мяне найбольш цікавіць будызм і літаратура. Літаратура меней, ўсё меней, будызм усё болей. І так вот яно склалася ў жыцці, калісьці это былі зусім наадварот, як бы была сітуацыя. Такім чынам, але нешта яшчэ памятаю, так, таму спадзяюся, што нечым з вами падзяліўся. Значыць, як вы заўважылі, ўсё адбываецца вельмі па-аматарску, непрафесійна, DIY, так, это, значыць, трэба гэта адзначыць. Такім чынам, будызм, чаму будызм? Ну, літаратура, там все ясна, а можа не трэба нічого тлумачыць, а вось чаму будызм? Я вам скажу такую штуку. Мне будызм як бы приносіць такую кшталту такую асалоду, якая вот параўнальная толькі, напэўна, з асалодай, калі я займаўся в дзяцінстве там астраноміяй, да, чымсьці такім для мяне тады вось вельмі прывабным і амаль эзотэрычным, хаця это была самая такая, што ні на ёсць навука. В прынцыпе, як і будызм. Таксама здаецца, што ён вельмі эзотэрычны, пры гэтым это в принципе, звычайная такая вот нейкая філазофская сістэма, філазофска-псіхалагічная, напэўна, калі дакладна сказаць. Вот, і я фактычна вот памятаю сваё першае сутыкненне з будызмам, і калі пачаў гэта ўсё, так сказаць, заглыбляцца, яно пачало прыносіць мне такую вось менавіта асалоду, прычым не толькі інтэлектуальную, а вось ужо так на мяжы з фізічнай, разумееце, асалоду. Таму я падумаў, што гэтым варта падзяліцца з людзьмі сваёй, так сказаць, культуры, так, з людзьмі, з якімі у мяне агульная мова, в нашым выпадку беларуская. І як бы я не думаю, што існуе нейкая вялікая патрэба з боку саміх беларусаў, прынамсі, не суб'ектыўная патрэба у тым, каб нешта там спазнаваць нейкія там глыбіні будызму, але моя суб'ектыўная патрэба існуе. Вось я суб'ектыўна перакананы, што аб'ектыўна беларусам будызм патрэбны. Гэта просто, ну, як бы, напэўна, жахлівая з майго боку забабоны, нахабнасць і дзёрзкасць. Але я як бы паспрабую у гэтых гутарках зрабіць так, каб вы, прынамсі, задумаліся над такой магчымасцю. Адным словам, Day of Mindfulness. Так, норм. Люди пишут норм. Так, это павінна быць нормай. Mindfulness, зноў жа, павінна быць нормай. Я таксама так лічу. Дзень думлівасці, засяроджанасці, не ведаю, уважлівасці нейкай, так? Менавіта таму для гэтага дня я абраў тэму будызм і дэтэктыў. Як яно звязана, пакуль што мы не ведаем, але зараз мы даведаемся. Пачнём з цытаты.
цытата з аповесці Вальтэра «Задзік», напісана ў 1747 годзе, дакладней выдадзена, з раздзела 3. Читаю по-российски, российский переклад. Раздел 3. «Собака и лошадь». Однажды, прогуливаясь возле небольшой рощи, он, Задик, увидел подбегавшего к нему евнуха царицы с несколькими придворными служителями, которые, по-видимому, находились в сильном беспокойстве. Они метались взад и вперед, точно в поисках потерянной ими самой драгоценной для них вещи. «Молодой человек», — сказал ему первый евнух, — «не видели ли вы кобеля царицы?» Задик скромно отвечал: «Это сука, а не кобель». «Вы правы», — отвечал первый евнух. «Это маленькая баллонка», — прибавил Задик. «Она недавно ощенилась, хромает на левую переднюю лапу, и у нее очень длинные уши». «Вы видели ее?» — спросил запыхавшийся первый евнух. «Нет», — отвечал Задик. «Я никогда не видел ее и даже не знал, что у царицы есть собака». Обер-егермейстер обратился к Задигу и спросил, не видел ли он царского коня. «Это, — отвечал Задиг, — конь, у которого превосходнейший галоп. Он 5 футов ростом, копыта у него очень маленькие, хвост в 3,5 фута длины. Бляхи его удил сделаны из золота в 23 карата и подковы из серебра в 11 денье». «По какой дороге побежал он? Где он?» — спросил обер-егермейстер. «Я его не видел», — отвечал Задик. «Я даже никогда не слыхал о нем». Обер-егермейстер и первый евнух не сомневались, что Задик украл лошадь царя и собаку царицы. Они привели его на собрание великого Дистерхама, который присудил его к наказанию кнутом и к ссылке на всю жизнь в Сибирь. Едва только это решение было вынесено, как нашлись и лошадь, и собака. Судьи были поставлены в печальную необходимость изменить приговор, но они присудили Задига к уплате 400 унций золота за то, что он сказал, будто не видел того, что на самом деле видел. Задигу пришлось прежде уплатить этот штраф, а потом ему позволили оправдаться перед советом великого Дистерхама, и он сказал следующее. «Я клянусь вам, Арамаздом, что я никогда не видел ни почтенной собаки царицы, ни священной лошади царя царей. Вот что со мной случилось. Я прогуливался возле небольшой рощи, когда встретил достопочтенного евнуха и преславного обер-егермейстера. Я увидел на песке следы животного и легко распознал, что это следы маленькой собачки. Легкие и длинные борозды, отпечатавшиеся на небольших возвышениях песка между следами лап, показали мне, что это была сука, у которой соски свисали до земли, из чего следовало, что она недавно ощенилась. Другие следы, бороздившие поверхность песка в ином направлении, по бокам передних лап, дали мне понять, что у нее очень длинные уши. А так как я заметил, что под одной лапой песок везде был менее взрыт, чем под остальными 3, то догадался, что собака нашей августейшей государыни немного хромает, если я смею так выразиться. Это вам ничего не нагадывает? Калі я читал эту упершыню, там далей ідзе адпаведнае тлумачэнне наконт коня, таксама такое ж логічна, рацыянальна. Я зрабіў сваю пазнаку аловачкам Шерлок Холмс. І сапраўды я згадаў сцэну вядомую, ну хутчэй тады вядомую мне з фільма, чым з кнігі, з савецкага фільма. Там ёсць такая сцэна, калі Шерлок і ягоны брат Майкрафт, яны сядзяць і, значыць, у прысутнасці Вотсона в гэтым клубе пачынаюць абмяркоўваць більярднага маркёра, значыць, ягоную знешнасць. І як бы спаборнічаюць у тым, хто больш за непрацяглы час, там літаральна за хвіліну-2, хто больш дэталяў заўважыў, значыць, хто больш пра яго даведаўся. І у Вотсона такое адчуванне, што яго проста вось, разыгрываюць, што нехта з яго здзекуецца, тому што не можа быць такога, каб на працягу такого кароткага часу столькі дэталяў і як бы было заўважана і як бы і слушна інтэрпрэтавана людзьмі. Вось, дык гэтая сцэна абсалютна мне адразу всплыла ў памяці, калі я слухаў, знаеце, чытаў дакладней апраўданне Задзіга перад суддзямі, у якім ён апісвае, як ён прыйшоў да сваіх высноў. І можаце сабе ўявіць, што гэта было
гадоў 25 таму, але ўявіце сабе, што праз гады аказалася, што моя асацыяцыя з Шэрлакам Холмсам і наогул з дэтэктывам у гэтай сцэне з аповесці 1747 года была невыпадковай і нават была цалкам слушнай. Таму што, як лічыцца, як даказалі даследчыкі, менавіта аповесць Вальтэра «Задзік» і канкрэтна гэты эпізод вельмі паўплываў на развіццё такога літаратурнага жанру, папулярнага і намі ўсімі любімага, як дэтэктыў. Ага, то бок сувязь тут ёсць, яна відавочная, спадзяюся, кожнаму відавочная. Пытанне для мяне асабіста гучыць. Ці сапраўды, як бы Вальтэр быў вынаходнікам менавіта такога спосабу разваг і, так сказать, менавіта такога спосабу падачы гэтых разваг, які ён выкарыстоўвае ў «Задзіку», тому што это фактычна нічым не адрозніваецца ад таго спосабу, які мы ведаем з таго Шэрлака Холмса і іншых класічных дэтэктыўных гісторый, калі, в прынцыпе, спачатку нешта адбываецца, а потым дэтэктыў, персанаж як бы сам тлумачыць шлях, якім ён дайшоў да той ці іншай высновы. Вось. І што вы думаеце, сябры? Аказалася, што не. Аказалася, што Вальтэр пры ўсёй ягонай вынаходлівасці не быў вынаходнікам гэтага, скажем так, нават не этого сюжэту, не кажучы пра гэты мастацкі прыём. Адкуль тады гэта взялося? Адкуль, так сказаць, пайшоў дэтэктыў? Вось, гэта гісторыя, в прынцыпе, сама па сабе ёсць такім маленькім дэтэктывам. Вось, але не настолькі, можа быць, ужо, скажем так, захапляльным, але ў чымсьці для мяне, напрыклад, так. Значыць, бачыце, Вальтэр пісаў сваю аповесць у першай палове 18 стагоддзя, а гэта былі бурлівыя часы, калі адбываўся шэраг такіх, я б назваў іх, імперыялістычных войн, і фактычна еўрапейскія дзяржавы, якія тады сфармаваліся, абсалютысцкія дзяржавы, яны, можна сказаць, імперыі, яны змагаліся у тым ліку за перадзел свайго ўплыву і за калоніі. Вось, то бок адбываўся шэраг войнаў там за іспанскую спадчыну, аўстрыйскую спадчыну, то бок фактычна я б назваў тыя войны імперыялістычнымі. І калі яны адбываліся, то яны мелі ўсе, так сказаць, параметры усесветных войн, тому што адбываліся у тым ліку на іншых кантынентах, нават у тых самых калоніях. У прыватнасці ў Паўночнай Амерыцы, мы ўсе ведаем гэтыя гісторыі там пра следапытаў, Фенімор Купер і так далей. А вось яны адбываліся не толькі ў Амерыцы, ў Новым свеце, але і ў старым, у Азіі, у прыватнасці. Тады якраз ішла барацьба за ўплыў у прыватнасці ў Індыі. І гэта такое, хутчэй за ўсё, можа быць, супадзенне, але факт ёсць той, што якраз у тыя часы арыент вельмі моцна увайшоў у моду у Еўропе, і менавіта таму, можа быць, аповесць Вальтэра, як і шэраг іншых ягоных твораў, мае такі выразны ўсходні каларыт. І ж самае цікавае, што ў прынцыпе і сама гэтая гісторыя мае ўсходняе паходжанне. Вось. То бок прыдумаў ён яе не сам, а запазычыў, не наўпрост запазычыў, адразу скажу, але запазычыў у персідска-індыйскага паэта Аміра Хасрова Дехлеві, які жыў у другой палове 13-го, на пачатку 14-го стагоддзя. Персідска-індыйскі паэт. Паэт, які нарадзіўся ў Індыі, вось, але асноўнай мовай ягонай творчасці была якраз персідская. Чаму нарадзіўся ў Індыі? Таму што ягоная сям'я была паходжаннем з сярэдняй Азіі, але уцякла ад вайны, ад паходаў Чынгісхана і ягоных нашчадкаў, уцякла у паўночную Індыю. І там пад уплывам вось гэтага ўсяго індыйскага кангломерату, самых розных, так сказаць, культурных уплываў, Амір Хасроў, ён, значыць, стаў чымсьці накшталт такой культавай фігурай для суфіяў, так, мусульманскіх. Суфій, так, это вядомы рух, яны, так сказаць, нібыта існавалі там самого пачатку ісламу, тым не менш,
калі мы, так сказать, будзем этим займацца, то мы знойдзем там шэраг уплываў самых розных, культурных, філасофскіх, рэлігійных. Дык вось, Амір Хасроў, выдатны паэт, цудоўны лірык, значыць, аўтар паэмы «Хашт Бехишт», это, значыць, 8 райскіх садоў, яна перакладаецца. Вось, напісаная приблизно ў 1302 годзе. Гэтая паэма была адказам на паэму «Нізамі. 7 прыгажун», якая ўзнікла приблизно яшчэ на стагоддзе раней. Нізамі – это славуты персідскі, таксама азербайджанскі паэт. І вось яна падобная да сюжэта «Нізамі» з той розніцай, што у «Нізамі» бракуе аднаго эпізоду, які Амір Хасроў у сваёй паэме «8 райскіх садоў» дадае. Гэты эпізод, сябры, магу адразу сказаць, збіраючы наперад, фактычна паводле сваёй структуры і змесце адпавядае гісторыі Задзіга, якую апісвае Вальтэр. Значыць, мы знаходзімся зараз у другім райскім садзе і у аповедзе індыйскай царэўны. І аповед, які ад сябе дадае, аповед індыйскай царэўны, які ад сябе дадае Амір Хасроў, значыць, приблизно наступны. 3 братоў, прынцаў, значыць, выдаюцца ў падарожжа па Індыі. Вось, іхны бацька іх высылае фактычна, каб яны набраліся розуму, чагосьці яшчэ, а можа быць, у якасці такого крышачку пакарання, таму што яны імі незадаволены, яны не хацелі, ніводны з іх не хацеў пераймаць ягоны трон, і вось ён як бы адпраўляе іх нібыта ў выгнанне. І яны падарожнічаюць, сустракаюць араба. Араб пачынае скардзіцца, што ў яго прапаў верблюд. Значыць, браты не бачылі этого верблюда ў вочы, але пры гэтым па чарзе адзін другі дапаўняючы адзін аднаго, фактычна, як пазней Шэрлак і Майкрафт, апісваюць яму верблюда у самых, так сказать, найменшых дэталях. Яны кажуць, што верблюд быў аднавокі, кульгавы, шчарбаты. Значыць, вёз алей і мёд. На верблюдзе ехала цяжарная жанчына. То бок, все адпавядае рэчаіснасці. І ў выніку араб, натуральна, гэтак жа, як у гісторыі Вальтэра з сабакам і канём, араб думае, што браты верблюда скралі. Разам, значыць, з усімі рэчамі, нават з пасажыркай, так, вось, вершніцай. І, натуральна, араб, так сказать, звяртаецца да правасуддзя, да цара. Значыць, прынцаў саджаюць у турму, але, зноў жа, як і ў гісторыі Вальтэра, самі па сабе, невядома адкуль, вяртаюцца верблюд, жанчына на ім сядзіць. Рэч у тым, што яны, ніхто іх не скраў, яны проста заблукалі, згубіліся. Што рабіць, да? Даводзіцца прынцаў адпускаць. Значыць, тым не менш, цар патрабуе, каб яны апавялі яму, якім чынам яны, так сказаць, умоўна кажучы, бачылі тое, чаго не бачылі. Якім чынам яны здолелі ўгадаць на адлегласці, значыць, як выглядаў верблюд, што на ім было, хто на ім ехаў і гэтак далей. Вось. Дык вось, гэты індыйскі сюжэт, значыць, быў перакладзены, сама паэма цалкам таксама была перакладзена на расійскую мову, я, на жаль, іншого пераклада не ведаю. Цудоўны пераклад зрабіў Александр Ревіч, уласным імем Рафаэль Шендерович, значыць, нарадзіўся ў Ростове-на-Доне, цікава ж, паходзіў з габрэяў, так сказаць, відавочна нашых, ці то беларускіх, ці то украінскіх, таму што валодаў польскай, не толькі перакладаў з польскай, але і сам пісаў на польскай мове. Вось, нарадзіўся ў 21 годзе, памёр у 2012. Вось, цудоўны перакладчык, цудоўны пераклад. І я зачытаю тлумачэнне, якое прынцы наконт верблюда даюць цару. Перед царем, не поднимая лиц, 3 молодых провидца пали ниц. И старший повелителю ответил: пусть век твой будет радостен и светел. Я по следам определил тот час, что был верблюд араба одноглаз. Он по одну лишь сторону тропинки объел кусты,
и выщипал травинки. Второй сказал: «Я убедился в том, что заблудившийся верблюд был хром, поскольку ногу волочил, ступая. Как видно, докучала боль тупая». С поклоном шаху молвил третий брат: «Я сразу понял, что верблюд щербат. Он рвал траву и оставлял прогалы, но в каждом был не тронут стебель малый». Шах согласился: «Это ясно мне, правдоподобны доводы вполне. Ход ваших мыслей ясен был и гладок, но вы не разъяснили 3 загадок». И снова старший стал без лишних слов приподнимать еще один покров. «Великий шах, ты хочешь знать, откуда узнал я, что скрывали 2 сосуда? Я капли на обочинах узрел. Казалось, что в траве янтарь горел. Шли слева муравьиные отряды, а справа мух кружились мириады. Смекнул я: там, где мухи, явно мед. Известно, муха сладость предпочтет, а муравьи, ведь это всем понятно, туда ползут, где масляные пятна. Второй сказал: ну разве тяжкий труд узнать, что женщину несет верблюд? С горба она сходила, и повсюду следы остались пятками к верблюду. Однажды за кусты она пошла. Я ощутил: здесь женщина была. От запаха душа моя пьянела, и страсть внезапно пронизала тело. Добавил третий: мир глазам открыт. Я понял, женщина вот-вот родит. Там, где она с обочины вставала, земля немало вмятин сохраняла. Я с удивлением заметил вдруг на почве отпечатки ног и рук. Мне стало ясно, в тягости бедняжка. Ей трудно встать, ей распрямиться тяжко. Чтоб чрево отягченное поднять, на четвереньки ей пришлось вставать. И, услыхав такие откровения, царь даже рот раскрыл от удивления. Цудоўная паэзія, цудоўны пераклад. Дык вось лічыцца сёння, што аднекуль адсюль менавіта з гэтай гісторыі растуць ногі, сябры, у сучасным дэтэктыву. Менавіта з гэтай развагі. Як гэтая гісторыя Аміра Хасрова патрапіла да Вальтэра? Ну, лічыцца, што яна была вядомая найперш дзякуючы італьянскаму перакладу. Была паэма, ці прынамсі гэты ўрывак, чамусь менавіта гэты ўрывак прыцягнуў увагу, быў перакладзены з персідскай на італьянскую нейкім Крыстафоро Армено, ну, хутчэй за ўсё, нейкім армянскім хрысціянінам, так яго называюць, і была надрукаваная асобна ў Венецыі ў 1557 годзе пад назвай «Peregrinaggio di tre giovani figliuoli del re di Serendippo». Так, значит, это «Падарожжа 3 маладых сыноў серендыпскага цара». Вось, на пачатку 18 стагоддзя з гэтага выдання быў зроблены пераклад на французскую мову, і Вальтэр, натуральна, яго чытаў і такім чынам натхніўся, але для того, каб ужо зусім не быць западозраным, так сказаць, у плагіяце, ён так па-хітраму схаваў, што называецца, сляды, ператварыўшы верблюда у сабаку з канём. Вось. Ну і дзеянне там перанесена, то бок за дзіку яго там такі зараастрыец, вось, крышку бліжэй на ўсход перанёс. Вось. І лічыцца, што гэтак і ўзнік дэтэктыўны жанр, прынамсі тое, што напісана на Вікіпедыі, там сцвярджэнне такое, што італьянскі даследчык Карла Гінзбург считает возможным говорить о последовательности типа Серендип, Задик, По, Габуріо, Конан Дойль. Ну, калі Карл Гінзбург так лічыць, то хто мы, в принципе, з вами такія, каб ставіць гэта пад сумнеў. Вось. То бок, з паходжання дэтэктыву можна сказаць сяк-так, прынамсі еўрапейскага дэтэктыву, сяк-так разабраліся.
Вось ёсць свае нюансы, можна там спрачацца далей, што было далей, ці сапраўды там Эдгар По быў аўтарам першага дэтэктыўнага апавядання, ці было ўжо да яго. Мне такое адчуванне, што былі да яго падобныя тэксты ў Гофмана, нават быў нейкі ў Парыжы цэлы бульвар тэатраў, што як бы дэтэктыў спачатку як бы у тэатры пачаў дзейнічаць, а не ў літаратуры самой па сабе, так што у тэатры ставіліся п'есы паводле рэальных здарэнняў, рэальных злачынстваў, вось, і яны ўвесь час як бы мяняліся, таму што злачынствы ўвесь час адкрываліся новыя. Вось, быў цэлы шэраг такіх тэатраў у Парыжы на бульвары злачынства, так і называўся бульвар, это была мянушка бульвар де Крым. І карацей, але потым яго недзе барон Гаўсман падчас рэканструкцыі разбурыў, і такім чынам памяць пра гэты такі вось культурны пласт дэтэктыўны крышачку знікла. Але гэта ўжо не наша тэма. І наша тэма гэта будызм і дэтэктыў. Мы ўсё яшчэ не дашлі да будызму, мы ўсё ведаем пра дэтэктыў. Якім чынам, якое дачыненне мае будызм да дэтэктыву? Ну, да гэта трэба паглядзець, што гэтая гісторыя першапачатковая называецца аповесць пра трох прынцаў з Серендыпу. А што такое, сябры, Серендып? Это даволі проста спраўдзіць. Серендып альбо Серендыпа, Серендвіпа, у перакладзе Ільвіны востраў ці востраў Львоў, гэта персідская і пазней арабская назва Шры-Ланкі. Таксама вядома як Цейлон. Што мы ведаем пра Шры-Ланку абсалютна ўсе? Гэта тое, што гэта найстарэйшая з усіх буддыйскіх, пераважна буддыйскіх краін, якія на сёння існуюць у свеце. Значит, буддызм на Шры-Ланцы апынуўся ўжо ў 3 стагоддзі да нашай эры. Занеслі яго туды дзеці вядомага імператара Ашокі. Як бы, па ідэі, Шры-Ланка мусіла быць другой краінай, так? Вось, у якой замацаваўся буддызм, але тым не менш у Індыі ён амаль потым знік, саступіў месца іншым рэлігіям, а на Шры-Ланцы ўсё-такі замацаваўся. І вядома, это было, там былі свае перипетыі, заўсёды быў нейкі пэўны канфлікт паміж, так сказать, будызмам і іншымі, індуізмам у прыватнасці, таксама ісламскімі нейкімі ўплывамі і так далей. Тым не менш удалося якраз утрымаць шэрагу дынастый, удалося утрымаць будызм на Шры-Ланцы. Вось. У прыватнасці ў 1070 годзе выспа была як бы зноў адваяваная буддыйскай дынастыяй з поўдня, час 17 гадоў, і фактычна з таго часу як бы будызм прысутны пастаянна, з выключэннем магчыма перыяду каланізацыі, калі партугальцы і датчане спачатку, а потым і брытанцы, значыць, пачалі займаць вось гэтыя самыя такія прывабныя для іх тэрыторыі ўдоўж мора. Карацей кажучы, там быў такі вялікі заняпад, не толькі эканамічны, але як заўсёды бывае духоўны, і дайшло да таго, што будызм настолькі заняпаў, што давялося завозіць манахаў нават спачатку з Бармы ў 16 стагоддзі падчас партугальскіх і галандскіх, значыць, заваёў, а потым і з Таілянду, значыць, у 18 стагоддзі. То бок двойчы фактычна знікала на Шры-Ланцы свая як бы аўтахтонная сангха, так званая буддыйская супольнасць, тым не менш удавалася яе адваяваць. Вось, так ведаючы гэта, ведаючы, так сказать, з найвялікшай доляй праўдападобнасці буддыйскі бэкграунд усіх траіх, маецца на ўвазе серендыпскіх прынцаў, вось, можна выказаць, можна не выказваць, але можна выказаць здагадку альбо гіпотэзу, што фактычна першыя дэтэктывы следчыя у гісторыі літаратуры, прыватныя дэтэктывы, гэта, сябры, буддысты, менавіта буддысты, а не Зарастры, Задзік, як мы лічылі дагэтуль.
Ну, гэта маё такое перакананне і мая інтэрпрэтацыя як буддыста, натуральна. А вось чаму я так лічу, што менавіта нейкі буддысцкі ўплыў прысутнічае ў спосабе, якім трое прынцаў разважаюць пра тое, што адбылося, значыць, і не столькі нават, можа быць, разважаюць, колькі якім чынам яны кожны незалежна адзін ад аднаго даходзяць да сваіх высноў. Значыць, гэта як бы на гэтую думку мяне, ў прынцыпе, наштурхнула як бы такое базавае веданне вот менавіта буддыйскай медытацыі і перадусім вот тое, пра што мы пачыналі сёння казаць пра сённяшні дзень, это тое, што называецца сёння mindfulness. Вось. Mindfulness это надзвычай цяпер вядомы, можна нават сказаць, камерцыйны феномен, вось, пра які вы ўсе як бы чулі нешта, чыталі, можа быць, некаторыя з вас і практыкавалі гэтую самую mindfulness. І што ж яна такое, і адкуль яна, так сказаць, бярэцца. Наогул, што такое, ў прынцыпе, медытацыя. Вось, што это буддысты робяць? Яна, медытацыя існуе ў іншых рэлігіях, безумоўна. Вось, і ў хрысціянстве існавала. І зноў адраджаецца. Вось. А што такое, значыць, вось гэтая медытацыя буддыйская? Значыць, ёсць такі поем, я фактычна як бы для апісання вось таго, скажем так, таго ладу мыслення, які выяўляюць вось гэтыя трое прынцаў, як бы я думаю, што ў буддызме існуе некалькі нават тэрмінаў. Вось. Адзін з іх это віпасана. Это тое, што перакладаецца як медытацыя яснага бачення. Значыць, ёсць сінонім, так, это папачакха, это, значыць, успрыманне як бы ўсімі органамі, гэта як бы яснае ўспрыманне, то не толькі пра бачанне вядзецца гаворка, але і пра іншае. То бок, тут нават цымус не ў інтэрпрэтацыі дадзеных нейкіх, не ў самой па сабе развазе там лагічнай, аналітычнай, а ў спосабе іх як бы набыцця, так, атрымання. То бок фактычна ў тым, што мы называем назіральнасць. Такая вот уважлівасць. Гэта менавіта адны з тых перакладаў слова саці, якое вядомае сёння на захадзе як mindfulness. Саці это палійскае слово, значыць, а сама саці, так званая, слушная засяроджанасць, можна перавесці, або слушная уважлівасць. Гэта адна з частак узнёслай васьмічасткавай сцяжыны буддыйскай, то бок адзін з неабходных крокаў на шляху да прасвятлення і вызвалення. Значыць, каб, так сказаць, это сёння ускладняць, як бы вельмі важны момант, як бы падчас медытацыі віпасана вы, значыць, засяроджваеце на тым, што ў вас перад вачыма, так? Это і ёсць сэнс слова пачакха. І, значыць, глядзецца пра непасрэднае ўспрыманне, прамое, якое супрацьпастаўляецца традыцыйна абстрактным нейкім развагам, так, рацыянальным. І то бок гэта як быццам вот просто вот праўда не адкрываецца вам паступова, а вы просто яе бачыце, дзякуючы таму, што вы маеце пэўную такую як бы не здольнасць, а вы просто свайго кшталту як бы трэніраваны для таго, каб яе просто бачыць. Вось. Гэта, дарэчы, такі цікавы матыў, які ў апошняй экранізацыі Холмса даволі так выкарыстоўваецца цікава, калі там паказваюць, што перш чым нешта зрабіць, там на самом пачатку, да, Холмс просто заплюшчвае вочы, і ў яго просто вот, як у, там, не ведаю, буддыстаў медытацыі раптоўна ўзнікае просто прадбачанне таго, што зараз адбудзецца, і ён так як бы нібыта як бы пралічвае тое, што будзе, насамрэч не пралічвае, просто адразу бачыць, што ему трэба рабіць. Вот. І тут ён просто праз секунду тое самае паўтараецца ў рэчаіснасці. Як бы гэта, вядома, карикатура, але штосьці ад медытацыі віпасана ў гэтым ёсць.
Вось. Значыць, гэта адно слово, якое менавіта вот яснае бачанне, якое без сумневу уласцівае нашым тром прынцам. Вось. Як дасягаецца гэтае яснае бачанне? Ну, па буддыйскай тэорыі гэтага яснага бачання можна дасягнуць тым, што пазбавіўшыся зацямненняў, значыць, забруджанняў мыслей, ось, і першым чынам пазбавіўшыся я. То бок, калі, ну, тэорыя такая, што калі мы усвядомім, значыць, колькі вось нашых такіх хацелак дзіўных, так, там жаданняў нейкіх, там жарсцяў, якія намі рухаюць, замінаюць нам проста бачыць ясны стан рэчаў, вось, мы нібыта пазбавімся гэтых хаценняў, гэтых забруджанняў і засяродзімся на тым, які свет як бы ёсць насамрэч. І засяродзімся на гэтым мы проста ўбачым стан рэчаў, убачым праўду тую самую, якую як бы звычайныя людзі як бы да якой даходзяць вот шляхам, так сказаць, спробаў, памылак і абвяржэння саміх як бы сябе, вось, замест таго, каб адразу як бы яе убачыць, успрыняць. Вось, зноў жа кажу, гэта такая тэорыя. Ну, як прыклад, мы можам там зараз ідзе там футбольны чэмпіянат, хтосьці глядзіце, значыць, там мы заўзеем за каманду і мы вельмі хочам, каб яна перамагла, і гэта як бы мадыфікуе наше бачанне, пасоўвае яго у бок так званага wishful thinking, то бок таго, што нам хочацца, каб было, а не таго, што ёсць насамрэч. То бок мы з гэтай прычыны як бы свайго эмацыйнага атаясамлення са сваёй камандай мы не заўважаем нейкіх яе заганаў, мы не бачым, што яна там аб'ектыўна, напрыклад, не здольная, так, перамагчы ў гэтым матчы, ці ёсць нейкія іншыя недахопы. Адным словам, мы не бачым сапраўднага стану рэчаў, таму што мы апанаваныя вось гэтай жарсцю, якая нам проста не дае да гэтага ставіцца спакойна. А як можа да этого ставіцца спакойна, калі мы зрабілі проста стаўку нейкую шалёную, аддалі апошнія грошы на перамогу сваёй любімай каманды, і тут яна проста адзін за адным, ну, разумееце. Это страшная, вельмі сумная гісторыя, не будзем пра гэта. Лепш перайдзем, значыць, да наступны ад віпасаны, перайдзем менавіта вось да саці, да сатипатаны, так, это вот тое, што уласна і перакладаецца як mindfulness. Вось, я ўжо казаў, як я бегу на беларускую пераклаў гэтае слово. Это уважлівасць, засяроджанасць, удумлівасць, штосьці такое. Значыць, сёння гэтае слово, яно такое крышачку прыстасаванае ўжо да патрэбаў заходняга, скажем так, практыканта буддызму. Як бы яно па-свойму развівалася, яшчэ пачынаючы там з 19 стагоддзя, з адраджэння ў Барме, вось, потым паступова прыйшло ў 20 стагоддзі на захад, значыць, ну, самыя, бадай, вядомыя такія прапагатары mindfulness, это былі вот Тич Нят Хань, это в'етнамскі монах, плюс, значыць, Джон Кабат-Зін, такі ўжо як бы аўтар такой светскай секулярнай mindfulness. Вось, ну, яны абодва як бы па-свойму як бы інтэрпрэтавалі гэтае слово саці і, уласна кажучы, зрабілі вось гэтага менавіта такое вось як бы стаўленне менавіта уважлівае да ўсяго, што чалавек робіць, так? Это просто вот калі вот адбываецца гэты day of mindfulness, просто людзі вось это самае адзін да аднаго ставяцца вельмі уважліва, это таксама вельмі важны такі маральны аспект, але уласна што б яны не рабілі, яны стараюцца гэта ўсведамляць, што яны робяць. Ну вось. Напрыклад, там ёсць такі mindful eating. Это значыць, калі вы ясце, то вы павінны там як мінімум 20-30 разоў перажоўваць ежу, каб усведамляць, так сказаць, смак, значыць, тэкстуру, і каб яна потым была вадкай, а вы, значыць, ўжо маглі ў вадкім стане праглынуць. Гэта, у прынцыпе, гэта сапраўды мае карані у буддыйскіх тэкстах, але таксама чымсьці нагадвае медытацыі Ігнацыя Лайолы. Ось, які таксама, значыць, там і падчас ежы раіў думаць пра пекла, ось, не занурацца ў асалоду ад смаку, а якраз нагадваць сабе пра тое, што ён, так сказаць, не вечны. Это вельмі цікавыя, так сказаць, езуіцкія назіранні Лайолы, але мы павінны памятаць, што езуіты ўжо ў той час праніклі якраз у буддыйскія і індуісцкія краіны, вось, не толькі на Шры-Ланку, у Індыю, але
у тым ліку і у Японію. Так? Пазней крышачку ці адначасова, напэўна, з Лаёнам, я ўжо не памятаю храналогію, тым не менш, як бы доўгі час езуіты сапраўды лічыліся як бы найлепшымі спецыялістамі па буддызме на захадзе, які яны як бы тлумачылі з перспектывы хрысціянскай веры. Значыць, вяртаюся, зноў зайшоў далёка, зноў жа тое, што можа спрыяць гэтаму яснаму бачанню праўды, гэта якраз саці, то, што прыкладаецца як mindfulness. Адной з першых крыніц па саці з'яўляецца Сатипатана сутта, як бы сутра вось гэтай слушнай удумлівасці. Вось і ейны змест можна, так сказаць, абагульніць так, што галоўны пасыл як бы зважаць на сябе самога і перадусім на змест уласнай мыслі. Паколькі лічыцца ў будызме, што апрача мыслі, в прынцыпе, нічога і не існуе. Вось, на беларускай мове існуе такое слово чуйнаваць. То бок, як бы чуйнаваць, то ў прынцыпе не спаць, як бы, але адначасова это можа мець значэнне як бы быць пільным, уважным для того, што ты робіш, для того, што ты адчуваеш, для того, што ты перажываеш. Вось, это да сённяшняга дня это методыка, якая выкарыстоўваецца у розных школах тэравады падчас якраз медытацыі віпасана. Працытую кавалачак сутры. Монах разглядае сваё цела як цела, са стараннасцю, ясным разуменнем і ўсведамленнем, пакінуўшы прагнасць і жаль у дачыненні да свету. Так же сама потым формула паўтараецца, што монах разглядае свае адчуванні як адчуванні, са стараннасцю, ясным разуменнем, усведамленнем. Гэтак жа разглядае сваю мысль і ментальныя з'явы. Цікава, што ў гэтай сутры медытацыя сама па сабе згадваецца на самом пачатку менавіта ў сувязі з назіраннямі за сваім целам. То бок, першапачаткова, хутчэй за ўсё, так яно і было, што просто люди сядали медитовать для того, как просто вот то, что называется там скан, да, там психологичное там сканирование своего стану, пока они назирали за тем, что они отчувают. А это не только назирали за тем, что они отчувают теперь, але в принципе они занимались и такой визуализацией, то бок они уявляли себе, з чаго, усведомляли, з чаго створенное тело, які ім складники, значит, там, элементы, так, стихии, так, з яких яно створенное, там, сказать, анатомічную будову, так, что я чекаю в будучыні, там в этой сутре описывается, як треба ходить на могилки и назирать за телами тых, хто не пахаваны, як яны, так сказать, раскладаюцца і так далее. То бок самыя розныя спосабы усведамлення сваёй целеснасці, так, назірання за сваім існаваннем фізічным, так, тут і цяпер. Вот, але гэтым ўсё не абмяжоўваецца, далей ідуць, так сказать, ментальныя станы. Вось. Што ў канцы сутры чытаем, што той, хто прынамсі 7 дзён разважаў гэтак пра цела, адчуванні, мысль і ментальныя з'явы, той можа дачакацца аднаго з двух пладоў. Альбо канчатковае спазнанне тут і цяпер, то, што называецца прасвятленне, альбо калі ў ім яшчэ застаецца нейкая прывязанасць, невяртанне. Бо як бы там ідзе, што вы дасягнеце спазнання, увойдзеце ў плыню так названую, можете медытаваць далей і проста дасягнуць як бы стану Будды, гэта значыць стану невяртання у самсару. Вось, па сутнасці, вот, калі згадаць все гэтыя могілкі, вось все гэтыя як бы сама такія назіранні, самакорпанні, самаабмежаванні, то можна зразумець, што ў параўнанні з сучаснай практыкай mindfulness, якая вам вядомая, то гэтая першапачатковая практыка буддыйская, яна вельмі такая аскетычная. Вось. Але не толькі словы віпасана і самасаці маюць дачыненне да гэтага, так сказать, стану, у якім, па ідэі, апынаецца кожны дэтэктыў, калі ён занураецца у развагі пра сваю праблему, як Шерлок Холмс, фактычна там заплюшчвае вочы, занураецца ў такую медытацыю, ось, ён там за 2 ці колькі люлек там, значыць, здольны вырашыць праблему, так сказаць, як сам ён потым апавядае пра гэта, што это ён даходзіць да рацыянальным дэтэктыўным метадам,
Это цалкам магчыма, дарэчы, таксама Конан Дойл это дэтэктыўны метад у іншага пісьменніка запазычыў. Вось, тым не менш, як бы калі б ён быў класычным дэтэктывам, так сказаць, ён бы просто найперш мусіў быць уважлівым для того, каб все вось гэтыя дадзеныя, на падставе якіх ён робіць свае высновы, назбіраць. Это менавіта тое, што робяць тры браты з Серендыпу, тры прынцы. Яны апынаюцца ў сітуацыі, калі, значыць, найперш зважаюць вакол сябе і бачаць усе драбніцы, яны для гэтага трэніраваныя. Яны не проста раптоўна, ідучы па дарозе, раптоўна вырашылі, што будуць зважаць вось на гэта і гэта, як быццам прачувалі, што недзе тут там нейкі верблюд бегаецца. Не. Яны проста звыклі так успрымаць свет. Чаму? Таму што яны хутчэй за ўсё займаліся нейкай буддыйскай практыкай, не абавязкова ўвесь час, але пэўным, так сказаць, пэўны досвед, можа быць, навучання ў нейкім кляштары буддыйскім мелі. То бок, як бы, гэта было частка іхнай культуры. Вось, адсюль менавіта па маёй тэорыі вся гэта іхная уважлівасць і ўдумлівасць. Вось, прычым гэта уважлівасць і ўдумлівасць не толькі да рэчаў аб'ектыўных, а у тым ліку да суб'ектыўных. Вось, скажу вам шчыра, што апошняй кропля, якая мяне наштурхнула на думку, ці нават пераканала ў тым, што трое братоў з Серендыпу могуць быць менавіта буддыстамі, гэта было назіранне, значыць, другога брата, ягонае тлумачэнне таго, як ён прыйшоў да таго, што на верблюдзе сядзела жанчына. І ён там дае такія два кшталты, значыць, тлумачэння. Зараз я вам пастараюся. Спачатку ён кажа, так? С горба она сходила, и повсюду следы остались пятками к верблюду. То есть это першы довод, чому он лічыць, што на верблюде ехала жанчына. Цяжка сказаць сёння, ці это сапраўды так было, але хутчэй за ўсё, відаць, жанчына як бы неяк спускалася з верблюда іначай, чым мужчына. То бок, відавочна, калі б это быў вершнік, то ён бы, відаць, злазіў з верблюда так, што, значыць, што мыскамі да верблюда ён бы злазіў, так? Як бы, ну, вот, як мы сёння бачым часам у кіно, як на коня злазіць. А тут жанчына, як бы, відаць, павярнуўшыся спінай да верблюда, яна з яго, як бы, саслізнула. І чамусьці прынц у гэтым убачыў, што гэта жанчына. Але гэта такі аб'ектыўнае такое назіранне, якое можна, як бы, прыняць, лічыць, што гэта так і было. Але што мяне вот, ну, абсалютна вот, як бы, пераканала і вырубіла, гэта другое ягонае тлумачэнне. Чаму ён лічыць, што это была жанчына. Вось, тлумачэнне крышачку такое, можа быць, камусьці падацца пахабным, значит, так, дзяцей прыбраць ад наших блакитных экранов. Вось. Однажды за кусты она пошла. Я ощутил, здесь женщина была. От запаха душа моя пьянела, и страсть внезапно пронизала тело. Вось тут он відавочна назірае сам за сабой, за нейкай сваёй рэакцыяй у сувязі з чым. Я чытаў інтэрпрэтацыю гэтага месца. Ну, абсолютно відавочна, што за кусты она пошла, што это яна просто, так сказать, выконвала малую патрэбу падчас дарогі. Безумоўна, без этого ніяк. І ён бачыў гэтыя следы. І, ну, расійскі пераклад ён такі вельмі цнатлівы, можна сказаць, існуюць іншыя пераклады, вось, дзе там все нашмат менш, скажем так, двухсэнсоўна. Як бы відавочна тое, што просто жанчына спраўляла малую патрэбу, і паколькі это было адносна недавно, гэты другі брат, другі прынц, ён адчувае гэты пах, так? Это все пах мочи. І тут ён описывае, значит, свое адчуванне, што ад запаха душа моя пьянела, и страсть внезапно пронизала тело. Это просто, как бы, некий такий сённяшняга гледзяча, напэўна, жорсткі сексізм. То есть тут сцвярджаецца, што як бы гэты пах, як бы, што это можна адрозніць, так, там, што менавіта жанчына, як бы, хадзіла за кусты. Вось. І чаму ён так думае? Таму што адчувае нейкая узбуджанасць, фізічная узрушанасць, так, вось, як бы сексуальнага пляну, хутчэй за ўсё. Ну, гэта вот я просто, ну, усміхнуўся, як бы, з нагоды гэтай, так сказаць, тэорыі з аднаго боку, а з другого боку
до мяне дайшло, што власна кажучы, для яго тут эўрыстычным такім не інструментам, просто што для яго тут когнітыўны момант мае саманазіранне, назіранне за сабой, за сваімі станамі, што ў прынцыпе і ёсць сатипаттана, так? Значыць, ён сваю фізіялагічную рэакцыю фактычна і все вось гэтыя стадыі, якімі праходзіць ягонае ўспрыманне, ён аналізуе і прыходзіць да высновы, што паколькі ён мужчына, то відавочна рэагуе на прысутнасць жанчыны. То бок гэтае самадаследаванне, ці як сказаць, самадослед, самадыягностыка, значыць, гэта несумненна, з майго гледзяча, якраз буддыйская рыса, магчыма, не выключна буддыйская, але у тым ліку буддыйская. Значыць, гэтак жа апошняе, напэўна, слова, якое мае дачыненне да назіральнасці ў буддызме, гэта слова апамада. Я спрабаваў перакласці гамападу, в прынцыпе, з ангельскага падрадкоўніка, але тым не менш нейкіх там палійскіх таксама словаў нахапаўся. Зараз я пералічу, якія варыянты перакладу гэтага слова існуюць. Толькі выпі крышачку зялёную чайку. Які ўжо астыў канчаткова. Значыць, якія магчымасці ёсць? Памятоўнасць, дбайнасць, добрасумленнасць, руплівасць, абачлівасць, пільнасць. Так? Антонім гэтага слова – это памада. Это штосьці накшталту такого пофігізму. То бок непамятоўнасць, недбайнасць, все, што вось гэта не звязана. Дык вось, гэтая памятоўнасць паводле гамапады, прынамсі, так? Памятоўнасць, чыста перакладаю дзеля такой фонетычнай асацыяцыі, яна якраз, значыць, то ёсць тым падмуркам, на якім павінна будавацца інтэлектуальная развага, так? Бо першым рабіць нейкія высновы, яно такой практыцы насамрэч і было яшчэ, і ёсць. У 20 стагоддзі нават палітыкі этим займаліся. Перш чым прыняць нейкія рашэнні у арміі, іншых буддыйскіх краінах, ідзі памедытуй, так сказаць. І яны сапраўды это рабілі. То бок, это я утрырую. Насамрэч, это павінна быць вынікам нейкай трывалай пастаяннай практыкі і, в прынцыпе, стаць звычкай, власцівасцю розуму. То бок, менавіта дбаць, быць уважлівы да дробязяў. Так, это тое, што мы ведаем цудоўна з усіх гэтых дэтэктываў, следчых, шпегаў, шныпараў, разведчыкаў з этой фотаграфічнай памяццю, знаеце, усе гэтыя персанажы, якія нас так настолькі заварожваюць, насамрэч, это, в прынцыпе, іхныя супер-пупер здольнасці, яны фактычна павінны практыкавацца, развівацца, і медытацыя адзін са шляхоў, як гэта рабіць. Значыць, самыя розныя, як я казаў, пераклады. Я яшчэ прачытаю, каб працытаваць, так сказаць, наколькі важнай гэтая ўласцівасць з'яўляецца ў буддызме. Я працытую другі раздзел Дхаммапады, які так і называецца добрасумленнасць. Хто добрасумленны, вечны, несумленны, уміручы. Хто зважае, несмяротны, не зважае, той як мёртвы. Бачыце, наколькі шлях да неўміручасці, наколькі абумоўлены менавіта уважлівасцю, якую, так сказаць, з якой чалавек ставіцца да свайго існавання тут і цяпер. Это цікавая вельмі думка. Я тут недавно пісаў успаміны і прыйшоў да высновы, што іншай неўміручасці апрача гэтай асабліва і няма, таму што калі вы з уважлівасцю і майндфулнес ставіцеся да свету, то фактычна ваша памяць, яе вельмі практычна неабмежаваныя здольнасці, яна ўтрымлівае столькі дэталяў, што потым прыгадванне гэтых дэталяў, гэтыя ўспамінанні, яно па часе фактычна набліжаецца да бясконцасці. То бок, ваш, псіхічная нейкая такая бясконцасць, нешта накшталт таго існуе. То бок, вы можаце у гэтыя дробязі заглыбляцца як заўгодна доўга. Але это ўсё дзякуючы чаму? Дзякуючы таму, што ў свой час вы пражывалі гэты момант дадзены проста напоўніцу, былі засяроджаныя максімальна на тым, што з вами адбываецца.
Это як бы ўласцівасць, якую, я думаю, мы людзі на захадзе як бы павінны ў сабе так крышачку выпрацоўваць, яна нам можа пайсці толькі на карысць, мне здаецца. Ну, многія яе маюць, на шчасце, а многія не. Вось. Хай з абачлівасці пільнай, самастрыманасці, меры востраў свой утворыць мудры. Плынь яму не страшнай будзе. Гэтая метафора вострава як чалавека, як бы мудрого, такого самадастатковага, это вельмі такая, ну, традыцыйная, она шмат разоў потым у Дхамападзе сустракаецца, традыцыйная такая метафора мудраца, так, які, так сказаць, мае пэўную, па-грэцку кажучы, атараксію, то бок, як бы сам сабе, так сказать, з'яўляецца таким, умовно кажучи, гаспадаром, так, как бы, своим пачуццем, своим дзеяннем и так далее. Это вось такі буддыйскі ідэал чалавека. Вось. Ну і апошняе, што яшчэ. Хто сярод нядбайных дбае, хто між тых, хто спяць, чуйнуе, бы магутны конь слабога абганяе той нямудрых. Тут уже такі крышачку, такі элітарны налёт таго, што вось мы жывём, так сказаць, у асяроддзі людзей, які, ў прынцыпе, не надта гэта ўсё добра, як бы разумеюць, так? І такім чынам мы іх, так сказаць, тыя, хто дбае, так, хто, так сказаць, медытуе, ну, вось, то яны, як бы, нібыта, мы іх нібыта абганяем, як магутны конь, нейкага там адсталага коня. Ну, такое, не самае гуманнае, можа быць, вось, але з Дхамапады, так сказать, страфы не выкинешь. Так, значит, вось гэта тое, што да буддыста у прыватным дэтэктыве. Гэта тых рысаў, якія, па ідэі, ці па тэорыі, у класічным дэтэктыве прыватны дэтэктыў, значит, павінен мець для того, каб убачыць праўду і дайсці, як бы неупереджана, без усяких, так сказать, уплываў, без хацення, без нейкіх там сваіх эгоістычных пажаданняў дайсці да праўды. Не ўсім гэта ўдаецца. У Гофмана ёсць одно апавяданне, «Девица з Кідзірі» называецца. І там яна, значыць, паддаецца свайму першаму ўражанню, вось, і спачатку лічыць, значыць, забойцы там адну дзяўчыну, якую потым наадварот сама ж і апраўдвае, зразумеўшы сваю памылку. Это, але цікавая дэталь, што пад уплывам сваіх жарсцяў, вось, дэтэктыў можа памыляцца. Раней такое было. У сучасным дэтэктыве такое не бывае. Там сучасны дэтэктыў, в прынцыпе, такі аўтыст, які, як бы, не хале абсалютна не паддаецца ніякім эмоцыям, ніякім уплывам, ну, амаль што так, там Шерлок Холмс, там, без этого самого, там, ніколі нікого не кахаў, там, Эркюль Пуаро, там, кахае выключна свае вусікі, значит, ну, і так далей. То бок ён такая крышачку машина ratiocination, то, что казал Эдгар По, машина интеллектуальной разумовой разваги. Менавіта за гэта, дарэчы, за свою інтэлектуальнасць такую, мне падабаўся заўсёды в дзяцінстве ўжо Шерлок Холмс, але, в прынцыпе, ён і сёння мне падабаецца, але я просто разумею, што это можна па-іншаму інтэрпрэтаваць. Это можна якраз інтэрпрэтаваць як гэты самы востраў з Дхамапады, як чалавека такого самадастатковага, які якраз не паддаецца ўплывам якраз жарсці, і таму яму бачная праўда. Вось. Цяпер спынімся на некалькіх яшчэ такіх паралельных момантах між будызмам і дэтэктывам, якія я, так сказаць, заўважыў мімаходзь, калі рыхтаваў ту тэму. Вось. Что такое, власне кажучи, детектив як літературний жанр? Это, в принципі, нейка ілюзія, яку автор спочатку стварає читача, а потім сам її розбирає. Ось, як він її стварає? З допомогою того, що дає нейкі там наводки, яны якби нібито не зв'язані, але яны такі відавочні, що просто перше враження, ось, яно неслушне, ось, само узнікає у читача. Ось. А потім, якби, автор разбирае гэта ўсё назад па цэглінках, як бы, і даводзіць, як яно было насамрэч. Вось. Это лічылася, што это такая, ну, вялікая вынаходлівасць трэба. Эдгар По, дарэчы, ён это адмаўляў. Ён казаў, што, ну, это, як бы, уласную канструкцыю разабраць, у гэтым, як бы, ну,
нема асабліва ніякай вынаходлівасці, як бы, калі бы это была нейкая сапраўдная там гісторыя, сапраўдны выпадак дэтэктыўны, тут дабрацца праўду як бы складана. А калі ты просто сам прыдумляеш як бы з нуля, то як бы нічога ў гэтым няма. Вось. Тым не менш хачу адзначыць, што як бы вось гэты сам па сабе прыём разбурэння ілюзій, а у гісторыі трох прынцаў і гісторыі Задзіга это ілюзія вінаватасці іхняй у тым, што яны штосьці там скралі, вось, то вось разбурэнне гэтай ілюзіі і як бы бачанне праўды гэта вельмі важны такі маральны момант дэтэктыву, то бок менавіта апраўданне вінаватага. На жаль, у сучасным дэтэктыве так не ёсць. У сучасным дэтэктыве просто галоўная мэта это вот просто нейкага негодніка взяць і пасадзіць, пакараць, то бок момант пакарання. Вот. Ну, не ведаю, чым это дадзена, может быть, таксама нейкімі там культурна, там, не ведаю, там, хрысціянскімі нейкімі рэчамі, не ўпэўнены. Вось. Але мне падабаецца, і заўсёды падабаўся менавіта такі маральны пасыл, што якая, власна кажучы, матывацыя вось гэтага самадастатковага вострава, этого дэтэктыва, вось, якім мы бачым, так сказать, этого буддыста, так, якая яго матывацыя займацца гэтым расследаваннем. То есть такая, што яму грошы хтосьці заплаціў, так? Ці там, што ён просто такі ўжо перакананы там мараліст, прыхільнік справядлівасці, які просто любым коштам хоча пакараць там таго і таго. Сапраўдная матывацыя это спачуванне. Таму што калі не пакараць сапраўднага злачынцу, пацерпіць нехта іншы, хто як бы цярпець не павінен. І вось гэтая матывацыя, яна выразна прысутнічае, апраўданне ці там першапачаткова самаапраўданне, яна выразна прысутнічае вось у найстарэйшых прыкладах дэтэктыўнага жанру. Я так это неяк заўсёды інтуітыўна адчуваў, таму што калі сам спрабаваў пісаць нейкія дэтэктыўныя аповеды, у мяне іх цалкам два, мне здаецца, калі не памыляюся, вось, это один называется «Звяз патрыётаў» у кніжцы «Ліст знойдзены на папялішчы», а другая называется «Аповесць газетчык». Яна кніжка не выходзіла, яна выходзіла ў часопісе «Дзеяслоў». Дык вось у абодвух гэтых тэкстах, значыць, там стаіць якраз мэта апраўдання як бы невінаватага. Вось. У газетчику это нават это як бы самоапраўданне. То есть там такі самадастатковы. Там нема... Не, там есть следчы, а ён чисто як сведка выступае. Вот. Ну, адным словом, як-небудзь, может быть, прачытаеце, але як бы я заўсёды лічыў, што я пішу не дэтэктывы, а нейкія такія псеўдадэтэктывы, антыдэтэктывы, штось такое. Насамрэч не. Аказалася, вось калі я паглядзеў, аказалася, не, яны дэтэктывы першапачатковыя як бы имелі такі пасыл уратавання невінаватага, перш нічога. Вось. Ну і пазней гэта таксама сустракаецца ў Холмсам, матэматыкам і так далей. Вось. Значыць, што яшчэ такого буддыйскага можна ў дэтэктыве знайсці? Ну, напрыклад, гэты спосаб, якім вось гэты востраў, так, чалавек, востраў, даходзіць да этой праўды, так, не шлях, як бы не спосаб, а вот менавіта акалічнасці, як ён даходзіць. Ён звычайна застаецца як бы сам-насам са сваёй праблемай. Вось. І як бы зноў жа пагружаецца ў нейкую там развагу, медытацыю, штосьці такое, вот, і потым выдае нейкую, так сказаць, выснову. Вось, але вось гэты стан вот этой заглыбленасці сам-насам з нейкім, ну, звычайна злом, так, у выпадку дэтэктыва, гэта вельмі нагадвае, так сказаць, гісторыю прасвятлення Будды, так, самого, пад дрэвам. То бок ён таксама там на працягу ночы заглыбляецца ў медытацыю, зануряецца, застаецца, так сказаць, сам-насам з марам, значыць, такім дэманічным персанажам, які яго там спакушае, там прыходзіць, вот, і, значыць, такім чынам ён яго перамагае, гэтага мару, дзякуючы свайму ўласнаму розуму, сваёй развазе, сваёй медытацыі, і такім чынам як бы дасягае прасвятлення, так, робіцца Буддам, уласна кажучы, то бок прабуджаным, прасвятлёным. Вось, то бок адбываецца нешта накшталт вось гэтага спадужання, спаборніцтва вось гэтых двух розумаў, так, фактычна двух інтэлектаў, двух мысляў, можна сказаць, так, этой мыслі Буддавай, мыслі Бодхісаттвы, які яшчэ не ёсць на той момант Буддам, вось, і мыслі нейкага такого зла,
якое спрабуе яго з гэтага шляху заштрыхнуць у нейкі там неправільны шлях, у нейкія неправільныя высновы, каб ён, так сказаць, не дайшоў да ісціны, а ён даходзіць да ісціны ўсё адно. Так сказаць, вось гэтая сітуацыя, вось гэтага дужання двух інтэлектаў, яна як бы такая, мне здаецца, вельмі буддыйская. Это якраз тое, што нас, напэўна, у дэтэктыве, ну як каго, але ну, мяне, напрыклад, яна як бы цікавіць фактычна найболей. Вось. І даходзіць да таго, што фактычна дэтэктыў зусім не абавязкова там сустракаецца фізычна, так, як бы з этим сваім, з тым, каго пераследуе. Ён як бы просто можа недзе там сидзець ізалявана, так, і чыста думаць там абстрактна аб тым, што ці разважаць, ці, так сказаць, візуалізаваць сабе, так, всю эту гісторыю. Значыць, напрыклад, герой, да, вот этих парадыйных дэтэктываў Борхеса і Бёй Касареса, Ісідро Пародзі, так, значыць, ён развязвае злачынствы, не выходзячы з турэмнай камеры, куды яго пасадзілі, не памятаю за што, але такі самы, там яго ёсць магчымасць, да яго туды прыходзяць паліцыянты і пытаюцца, а як же было насамрэч? Даюць яму все гэтыя факты, ён так просто раз, два, три, і просто і все тлумачыць. Вось, то бок, гэта такі яшчэ момант этого інтэлектуальнага спаборніцтва. Вось, ну і, напэўна, апошнюю дэталь, якую я вам скажу, якая тычыцца гісторыі трох прынцаў Серендыпу, это слово само па сабе serendipity у ангельскай мове. Гэтае слово упершыню скарыстаў Хорас Уолпол, вядомы пісьменнік, які вам, магчыма, якого вы ведаеце паводле аповесці «Замак Атранта». Вось, адзін такі з пачынальнікаў хатычнага жанру. Вось, ён гэтае слово у прыватным лісце выкарыстаў і меў на ўвазе, значыць, шчаслівы выпадак, шчаслівую нейкую знаходку, нейкую шанцавітасць, здольнасць апынацца ў дарэчным месцы. Вось. Чаму это ён так? Таму што ён ведаў ужо кнігу Вальтэра, вось, гіперпапулярнага пісьменніка свайго часу. Вось, ведаў папярэднюю версію трох прынцаў Серендыпу італьянскую, якая ўжо таксама існавала на французскай мове. І фактычна, значыць, ён припісваў вось гэтую такую здольнасць гэтых братоў раскрыць, ну, не злачынства в этом выпадку, а апраўдаць сябе, як бы патлумачыўшы, як яны дайшлі да описание, значит, верблюда. Вось, ён тлумачыў такое, ну, што гэта просто вот шчаслівы выпадак, што ім просто пашанцавала. Вось, як і тое, што фактычна потым верблюд вярнуўся, як бы это таксама, як бы, ну, удача, так, іначе іх маглі б пакараць. Гэта як бы праўда свайго кшталту, але як бы я это слово вельмі люблю, на самом деле, serendipity, і даволі часто ўжываю, вось, і як бы, але я пры гэтым лічу, што вось такая вось удачлівасць, это як бы, яна як бы все-таки спрыяе тым, хто да яе падрыхтаваны ідзе насустрач. То бок, даволі часта, ось, пасля того, як я пачаў практыкаваць буддызм, у мяне здараліся такія выпадкі, калі там такія шчаслівыя супадзенні нейкія адбываліся. Вось, тое, што часам у эзотэрыцы, здаецца, называецца синхронизация, або штосьці такое, калі вот там, ці там у Матриксе, ці дзе это называется, синхронизация, ну ёсць такое там, не, в Матриксе синхронизация, это нейкае дежавю, ну не важно, але просто такі момант, калі вы раптоўна нешта ўспрымаеце, глядзіце на рэч, як бы, это адбываецца со мной реально, то бок, як бы, такая, нейкі там, вы ўспрымаеце як знак, да, як нешта такое значнае, што адбываецца з вами. Вось гэтую такую вось шанцавітасць трапляць на такія пазітыўныя, так, гэтыя знакі, вось ён называе serendipity. А мне здаецца, што вот якраз гэта, ну, наўрад ці як mindfulness, гэта не тая ўласцівасць, над якой чалавек можа там працаваць, медытаваць, і яна як бы будзе ў яго развівацца, як бы ён будзе яшчэ ўсё больш шчаслівы і шанцавіты, потым выйграе латарэю. Ну, ёсць такія, як бы, накірункі эзотэрыкі, якія так і сцвярджаюць. А вот я лічу, што это так не працуе, але тым не менш, як бы, хутчэй сведчыць пра здольнасць бачыць у такіх незначных, як бы, рэчах, так, нейкіх дэталях, дробязях бачыць, як бы, іхныя магчымыя нейкія наступствы, канатацыі, просто значэнні. Вось, зноў жа, вынік ўсё той же самай такой уважлівасці, удумлівасці і засяроджанасці, пра якую мы сёння казалі. Вось, я думаю, што на гэтым тэма для мяне, прынамсі, будызму і дэтэктыву вычарпаная. Я фактычна
на заканчэнне хочу падкрэсліць, што это в прынцыпе такая вось з майго гледзяча такая цаглінка вось у гісторыю, так сказаць, узаемадачыненняў і пазычэнняў, так сказаць, узаемных паміж усходам і захадам, так, што мы добра ведаем, што як бы мы ўсходу абавязаныя многімі здабыткамі культурнымі, так, там, што там можна сказаць, там, культурнымі і некультурнымі, што там порах, папера, компас, так, што яшчэ там матэматычны нуль з ім, да і шахматы прыйшлі, вось, і вось хутчэй за ўсё і дэтэктыў, вось, літаратурны як жанр таксама прыйшоў да нас з усходу, вось. Часам гэта сёння называецца культурнай апрапрыяцыяй. Калі сказаць, культура каланізатара запазычвае у каланізаванага пэўныя культурныя здабыткі. Але тут трэба сказаць, што запазычвае такім вельмі творчым чынам і вельмі, спадзяюся, карысным. Вось. Такім чынам, я хочу сёння падзякаваць вам за ўвагу. Это быў абсалютна наш такі першы стрым, нічым, так сказаць, не падстрахаваны, вось, то бок шмат тут усяго ўпершыню, вот, але падзялюся на заканчэнне нейкімі шчыплянамі. Я хацеў бы працягваць рабіць гэтыя свае такія караценькія аповеды, вот, і вельмі мяне цікавіць тэма дачынення будызму і Беларусі. Я вот думаю, что, ну, як бы гісторыя сама по сабе, ну, яно як бы лічыцца, што там Беларусь і будызм это абсалютна дзве розныя планеты, але як бы яно насамрэч не так, і як бы прасачыць вот гісторыю гэтых узаемадачыненняў, это тое, што я спрабую цяпер рабіць, і спадзяюся, што наступная вось гэта праграма, то бок гэты самы стрым, будзе якраз звязаны з гэтай тэмай дачыненнямі між Беларусю і будызмам. Значыць, таксама хацеў бы вас запрасіць у аўторак 25 чэрвеня у рамках літаратурнага клубу, ёсць такі клуб онлайн, значыць, адбудзецца са мною гутарка, будзем гутарыць пра раман «Там, дзе нас няма». Вось, сачыце за маім тэлеграм-каналам, мне паабяцалі даслаць спасылку, і я там яе ў аўторак 25 у дзень недзе размяшчу. Сама гутарка адбудзецца увечары, по-моему, о 9 гадзіне па Менску, калі не памыляюся, здаецца, так яно і ёсць. Вот. А каму, так сказаць, не терпіцца ўжо убачыць мяне яшчэ раней, то абсолютно разумею вашу патрэбу, то заўтра о 7 гадзіне па Менску зноў жа будзе традыцыйная штотыднёвая будысцкая медытацыя, вось, якую там вяду я, это літаральна паўгадзінкі 40 хвілін. Вось спасылку на яе вы знойдзеце у маім фейсбуку, тэлеграм-канале Матчур, вось, і, магчыма, я яшчэ ў каменты да гэтага відэа яе потым дадам. Так, такім чынам у мяне ўсё. Я шчыра ўдзячны ўсім, хто глядзеў і слухаў. Ух ты, гадзіна 20 хвілін, сябры, это не абы што. Вось, шчыры вам дзякуй за тое, што я, спадзяюся, з карысцю для сябе і для вас правёў гэты сённяшні дзень. Хай ён будзе для вас днём mindfulness, удумлівым, засяроджаным, по магчымасці спакойным, вось, каб вы маглі, так сказаць, падрыхтавацца да ўсяго наступнага. Усяго вам добрага, шчыра дзякую, і цяпер паспрабую адключыць стрым. Да сустрэчы.